Калі ў вас засталася чэрствая булка, не спяшайцеся выкідаць яе ў сметнік. З яе можа атрымацца найсмачнейшы мільшпейс. Сёння падзялюся з вамі рэцэптам віннага мільшпейзу. Нам патрэбна 1 сталовая лыжка масла, 1 шклянка цёртай булкі, пол шклянкі віна, 3 яйкі, 1,5 лыжкі цукру і крыху карыцы. Спачатку нам патрэбна пол лыжкі масла, расцежце з булкі, потым заліць кіпячага сталовага віна і вымешаць усё ў пульхную масу. Затым нам патрэбна расцежце астатняе масла да белага колеру. Змяшаць з жаўткамі, цукрам і карыцы. Злучыць гэта з насычанай булкай. Моцна расцерці, дадаць пену з бялкоў, асцярожна вымешаць, укласці ў форму і паставіць у печ. Можна ў віно ўліць кілішак рому, тады мільшпейс будзе больш смачны.